Вёска Нерубка адносно молодая, у письмовых крыніцах у першыню яна ўзгадваецца толькі з 18-го стагоддзя. Падзенне, гледзячы на такі невялікі па гістарычных мерках час, дзякуючы сваім культурным асаблівасцям, яна паспела стаць вядомай далёка за межамі Веткаўскага района. На гэтым тыдні інтарэс да Нерубкі асабліва значны. У нядзелю тут пройдзе фестываль ткацтва кросінцы, а пакуль у вёсцы працуе летняя школа ткацтва. Прычым папулярызацыі толькі гэтага віду дэкаратыўна-прыкладной творчасці вырашылі не абмяжоўвацца. Кожную раніцу аматары з Мінска, Гомеля і Брэста пачынаюць з так званай галасавой гімнастыкі. Па сутнасці гэта падрыхтоўка да вывучэння нерубскіх абрадавых песняў, якія маюць свае асаблівасці. Для іх выканання неабходна абавязкова браць высокія ноты. Бадай, галоўная славутасць Нерубкі – ручнікі. Раней іх выраблялі літаральна ў кожнай хаце. У 70-х годах мінулага стагоддзя у вёсцы нават адкрылі філіял гомельскай фабрыкі мастацкіх вырабаў, які спецыялізаваўся на вытворчасці самабытных ручнікоў. Рада ў сярэдзіне 80-х прадпрыемства ліквідавалі. Цяпер традыцыі перадаюцца ў асноўным праз заняткі ў мясцовым доме ткацтва. Насыщенные, богатые такие вот крупные размеры. Оно часто вот сравнивают с украинскими, но на Украине вышивка, но она такая дробненькая. А у нас вот такие большие рисунки красивые получаются. Не знаю, нигде такого нету. Майстры кажуць, што навучыцца асновам ткацтва не вельмі складана. 4 дзён, пакуль будзе працаваць летняя школа, для гэтага павінна хапіць. Але толькі вырабам ручнікоў тут вырашылі не абмяжоўвацца. Нерубскую культуру ў школе вывучаюць у комплексе, у сувязі з чым у праграме таксама стварэнне лялек-аберегаў, пляцення на пальцах і народна-побытавыя танцы. Сярод запланаваных заняткаў у летняй школе ткацтва выраб гарлячык. Гэта такія шыйныя ўпрыгожванні менавіта нерубскага строю. Нічога падобнага ў іншых мясцінах жанчыны не насілі. У гэтым годзе свята нерубскага ткацтва кросінцы пройдзе ў 4 раз. Галоўная мэта фестывалю – захаванне і папулярызацыя народных рамёстваў і дэкаратыўна-прыкладной творчасці. Прычым гэта будзе сапраўды агульнае свята. Ручнікі на выставе прадставіць не толькі майстры цэнтра ткацтва, але і многія мясцовыя жыхары. Аграгарадок Нерубка – унікальнае месца, з культурай якога неабходна знаёміцца абавязкова. Гэты вось край, ён знакаміты культурай сваёй, такой адметнай, каларыстычнай, сваімі строямі, ручнікамі, посцілкамі. Таму, канешне, сюда цікава вельмі прыехаць, паглядзець, навучыцца. Алексей Цінцюроў, Валерый Гапанько, тэлерадыёкампанія Гомель, Веткаўскі раён.